2 ліпеня 1917 года пачатак палітычнага беларускага руху ў Оршы. Гучыць неяк дзіўнавата. На тэрыторыі Беларусі ўзнікае палітычны беларускі рух, пры тым, што беларусы гэта не нацыянальная меншасць, але мы фіксуем такую ажна падзею. Але ў прынцыпе ўсё лагічна, калі ўвогуле зразумець сітуацыю пачатку 20-го стагоддзя. Пачнем разбірацца ў сітуацыі нават не з 20-го стагоддзя. Давайте ў 17-е. У 17-м стагоддзе беларускія гарады выразаліся проста пад корань. У так званай невядомай вайне Беларусь страціла больш за палову насельніцтва. І зразумела, што гарадское насельніцтва выразалася ў першую чаргу. Да 18-го стагоддзя гэтае насельніцтва трошкі аднавілася, але пачынаецца паўночная вайна і выразаецца траціна ўсяго насельніцтва Беларусі. Таму, калі Беларусь патрапляе пад уладу расійскай імперыі, у нас дастаткова пустыя гарады. І гэтыя гарады засяляюцца новымі жыхарамі. З аднаго боку расейцы, а з другога боку ўводзіцца так званая зона аседласці габрэйскага насельніцтва. І ў гарады засяляюцца шматлікія габрэі. З аднаго боку гэта мінус для іх, гэта абмяжоўвае іх правы пэўныя на перамяшчэнне, а з іншага боку для іх гэта шанец. А беларускае насельніцтва застаецца ў вёсках. Палітыка робіцца не ў вёсках, а ў гарадах. Менавіта таму у пачатку 20-го стагоддзя, у прыватнасці у 1917 годзе, у нас у Оршы ўжо ваўсю дзейнічаюць расійскія эсэры і чарнасоценцы і габрэйскія, напрыклад, Паалей Цыён, такая партыя, альбо знакаміты Бунт. Беларускія партыі ў краіне ўжо існуюць, але ў Оршы іх няма. Дык вось 2 ліпеня у Аршанскім весніку, гэта такая крутая газета, тут где-то падказка будзе, паглядзіце ролик пра яе, з'яўляецца першая рэкламная абвестка на беларускай мове. Тэкст гэты давайте не буду чытаць, мова 20-го стагоддзя і 21-го моцна адрозніваюцца, я просто магу неправільна назваць словы. Увогуле, палітычныя працэсы 20-го стагоддзя, пачатку 20-го стагоддзя ў расійскай імперыі даюць шанец многім нацыям. Па ўсёй імперыі пачынаюцца падобныя беларускаму нацыянальныя рухі. І беларусы са стартам сваёй кампаніі прям з цепі зрываюцца. 2 ліпеня адбываецца сустрэча беларусаў, а ўжо 7 ліпеня арганізоўваецца яшчэ адна сустрэча, і яна ўжо называецца ажно мітынгам. Праходзіць гэты мітынг на лузе насупраць жаночага манастыра. Гаворка, конечно, ідзе пра жаночы Куценьскі манастыр, які быў на месцы сённяшняй 20-й школы. Дзе канкрэтна той луг, ці на Задніпроўі, ці на Флёрава, хто яго ведае, но сам факт, дзе-то ў гэтым раёне. Но мітынг гэта быў не тое, каб там крычалі лозунгі, да? Гэта была зноў жа такая хорошая масавая сустрэча а-ля пікнік. Там гучалі і культурніцкія пытанні, але там жа гучаць і палітычныя. У абвестках у газеце нічога не гаворыцца пра палітычныя патрабаванні, але потым Аршанскі веснік дае матэрыял па выніках мітынгу. І там расказвае, што акрамя іншага гучалі там пытанні зямлі, пытанні выбараў, распавядалі, якія беларускія партыі ёсць і таму падобнае. То есть, у прынцыпе, другі сход беларусаў Аршаншчыны ўжо набывае палітычныя рысы. Потым з-за гэтага артыкула беларускі рух трохі пасварыцца з рэдакцыяй Весніка. І рэдакцыя Весніка надоўга не палюбіць беларускі рух, трэба сказаць. Но гэта асобная гісторыя. А самы галоўны вынік гэтага мітынгу тое, што ў беларусаў у Оршы ствараецца свой палітычны орган. Называецца Беларускі народны камітэт. На жаль, мы пра яго ведаем вельмі мала. Але ў прынцыпе гэта тыя працэсы, которые ўжо праз год запусцяць Беларускую народную рэспубліку, потым БССР і давядуць да сённяшняй Рэспублікі Беларусь. А так вось усё пачыналася, прынамсі ў Оршы.